Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ешь, покуль не запяешь. А давай поговоримо про древи. А давайте. Взяв палку і граю. Бачиш, нема до ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, нема. Клас. Прывітанне, сябры. Як вы ўжо здагадаліся, сёння зноў у эфіры музычнае кулінарнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». І з вами Іван Кірчук, Сяржук Маркаў і інструменты. Інструменты цікавыя. Зноў Іван Іванович пакуль да нас ехаў са сталіцы, недзе зламаў палку і атрымаўся музычны інструмент. Не, заўсёды мне хацелася ўзяць палку і зайграць, але гэты музычны інструмент зрабіў майстар з Расіі. Гэта майстар, які Юрый Радужны. Бачыш, абертановая флейта. Такія самыя беларусы робяць. Вот так. Ну, глядзіце, як звычайна. Да дрэва. Усё просто. Не далі бурачкам дарасці да стану дрэва. Можа, буракі былі дрэвам калі-небудзь, просто не даюць вырасці. Так. Ну, есть сульпанавае дрэва, ведаеш? Так, і будзем мы сёння рабіць бацвінне, такое сапраўднае беларускае бацвінне. Справа ў тым, што чым адрозніваецца, напрыклад, ад Расіі. У Расіі бацвінне гэта звычайна халаднік, і звычайна на квасе там, ці на кефіры. А ў нас бацвінне звычайна гэта ўсё ж такі гарачая такая рэдкая страва. Ну як, не рэдкая, усё роўна такая крэпенькая. І глядзіце, у нас атрымліваецца бацвінне. Дарэчы, можна браць якое заўгодна. Бацвінне гэта такая агульная назва. У нас сапраўднае бурачковае. І яго фішка ў чым? У тым, што ён утрымоўвае ў сябе як цукар, так і кіслінку. Да? У нас дзве бульбіны, крыху вось грудзінкі, якую трэба будзе як бекон, амаль што падсмажыць. Цыбулька, кропчык і дваякі, гэта ўжо калі будзе гатова. Таксама ячныя крупы 3 сталовыя лыжкі, таму што мы будзем сёння рабіць варыянт такі заходні, як у нас на захадзе віцебшчыны гатуюць, і таксама ў Літве. І называецца ў іх у Літве лапеня. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Таму у нас там ужо за мной паціху кіпень пачынае бурбуліць. Што нам трэба зрабіць? Нам трэба цыбульку ўзяць, пасячы. Паршневая дудка. Такога вы яшчэ да нас не прывозілі. Ну, шмат чаго маю. Але давай пачнем з дуба, з таго дрэва, якое наше. Дрэва, мы ж пра дрэва. Менавіта зразумей, што ў лазню ты ходзіш з якім венікам? З бярозавым, дубовым і ядлоўцавым. А не, я толькі з дубовым. Бяроза гэта жаночае дрэва. Можна мяняць тое. Я люблю яшчэ ядловец, каб быў такі вось хвойны гэты Ну, пах. тады палынчыку трэба дадаць, таму што ў свой час у мяне такі шаманскі венік быў з 9 Гэта ўжо раслін. абсент Іван Іванович атрымаецца, калі ж палынчыку туды дадаць. Можна ўжо такое там пабачыць, напэўна. Ну, лазня і так яна ачышчае. Так вось, мне здаецца, што наша дрэва дуб, таму што яно, па-першае, прачынаецца позна, засынае таксама позна. Уже ўсе расцвітуць дрэвы, яно толькі пачынае, такі волат. І я знайшоў нейкую інфармацыю, быў здзіўлены, ведаеш, калі адзін дзед распавядаў, што ён ведаў адзін дзень, які быў год, калі можна было з дуба рабіць цалкам печку. З дуба? З дуба цалкам. Не падмурак і ўсё. Адпраўляем цыбулю купацца. Буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Правілі купацца. І будзем адразу наразаць бацвінне. І явар, глядзі, явар, як дрэва сусвету, таму што лічылася, што на гэтым дрэве ўсё. Нават некая песня была, я памятаю, што Шэпчуцца явар з каліны, я памятаю. сядзіць арол на гэтым дрэве, бачыць рыбку ў вадзе і пытаецца:
Ось цябе, ярла, смачна вушка, спявае рыбе, то юшка можа з цябе быць смачная рыбка. А з мяне мягка падушка. Вось уже і вяселле, таму што калі падушка, то што? Вяселле. Все ўжо, вяселле. Ну, трэба Дарэчы, глядзіце, дуб гэта ж перунова дрэва. перуновае дрэва. І таксама, як мы ўжо казалі пра хату, вось гэтую сістэму, да? 3, і у дуба Ну, і зямля, Так, і у дуба гэты таксама свет. карані, вось гэты потым ужо ствол, гэта жыццё чалавека, а там недзе сядзіць пярун. Ну, ці ў хрысціянскіх уже там, так, ёсць такое. Я ведаю, што чалавеку нельга самому садзіць ні ў якім разе, ні ў якім разе самому нельга садзіць дуб. Таму што ён забірае потым усю моц чалавека. Можа Ён не павінен- пражыць чалавек 100 гадоў, вось. Так. Все тлумачэнне. Таксама гэта гаварылі бабулі. Але глядзі, моя матуля увесь час збірала жалуды, рабіла такую жалудовую каву. Вось, дарэчы, слухайце, зараз Ці гэта гэта, ты чуў? зараз гэта модна, кавярні нейкія прапануюць вось такі беларускі напой. Я не ведаю, як ён на смак. Мне здаецца, ну, жалуды і кава. Ну, вельмі сцягвае, я памятаю. Але даволі не трэба там ні, як парсючок, не накідвай там 2 вядры. Возьмі 2-3, трэба памалоць. Але на каву хоць крыху падобна? ці Падобна. не? Падобна. Падобна, я памятаю. То быў такі час. Ну, па-першае, для зубоў добра, дзёснам таксама добра. Гэта ж, Ад гэтага парадантозу. Ці як гэта ну, у называецца? кого што? Хто што лечыць? Пайшло наша бацвінне купацца. Оп. Так, святло ўключым. Трэба ліпу ўзгадаць, таму што нават і песні ёсць. Ай, зялёная ліпа, дай зялёная ліпа, дай шубова сянне шумел, шумела, дай шубова сянне шумела, з лісцейком да і гаварыла. Лічыцца ліпа дрэва дабрабыту. Нешчасціка ў хаце. А ўспомні была казачка пра Піліпку. Піліпка сынок. Ну, і ёсць нейкі міф, паданне пра тое, што адзін з, будзем казаць, з людзей ці з дзецюкоў быў менавіта з дрэва зроблены. З дрэва. Як бураціна. Бураціна, беларускі бураціна. Бураціна. Пінокіо Піліпка. О. Пінокіо Піліпка. А што яшчэ пра дуб? Калі ўзгадваць народныя казкі, дзе гэты Кашэй бессмяротны? Таксама ж хавалася смерць яго непасрэдна на дубе. Гэта там куфар, ларэц, што там было. І дуб гэты там, да, пасярод мора, акіяна, там недзе, да дуба Якуба. Ну, ён там на латыр камені, як заўсёды, дуб. Ну, а латыр камені гэта нешта ж такая крыніца там з-пад латыра Ну, з-пад латыра каменя, так. Ну, мне здаецца, як пуп зямлі. Я так гэта бачу. А яшчэ ведаю такую загадку пра дрэва. Кроў маю п'юць, косці мае паляць, як там рукамі маімі аднаго б'юць. Во. У лазні. Вось. О, Так, о, закіпела. Закіпела. Так, гэта бекончык у нас пойдзе потым смажыцца. І нам трэба, глядзіце. Нам трэба ж яшчэ, глядзіце, вось ячныя крупы, вось гэты 3 сталовыя лыжкі таксама закінуць сюды. Пакуль закінеш песню. Давайте, я яшчэ памяшаю. Зелён дубок, листока подавая, зелён дубок, листока подавая. Ай намалуйся, журба подавая, намалуйся, журба подавая. Рэк-рускіх песень даволі шмат. Развівайся, ды зялёны дубе, і так далей. Заўсёды ўзгадывалі хлопцы той дуб. А яшчэ ж любоўна, здаецца, вось на спадчыны загінуўшых вёсак у вас ёсць зялёны дубочак, на ель пахіліўся. Гэта любоўная песня, здаецца. Ну там хлопец хоча тапіцца ўжо, таму што не любіць яго гэтая дзяўчына. Ель вось гэтая, да? Калючая. Не, ёлка, дарэчы, успамінаецца ў песні Купальскай. Тёмном лесю, гаманіна, гаманіна,
Сосназелью говорила, говорила. Говорила, что несчастливая тая маці, у якой сыноў много, а шчаслівая тая маці, у которой дачок много, бо сваты едуць. Але ёлка і дзяўчына, заўваж, яна пераходзіла, была дзяўчына і потым была ўжо маці. А глядзіце, вось як дзіўна, вось гэтыя хвойныя дрэвы, сасна і яліна. І звычайна як? Звычайна сасну надзяляюць такімі станоўчымі якасцямі, і быццам яна захоўвае ад нейкіх злых духаў, там лечыць, лякуе. А яліна толькі на што? пахаванне. На Новы год і на пахаванне. Так, і на Новы год таксама, як афяра. як ахвяра. Так, яе, будзем казаць, кажу, з лесу што- прынеслі. Так, што ў яловым лесе хаваюцца злыя духі. О, як. Цікава. І нельга трымаць толькі 2 тыдні ёлку ў хаце. Все, трэба потым паліць і выкідваць. Вы зразумелі, не да 8 сакавіка, да? І да мая. Ну, да майскіх святаў там. Ось. А ўсё ж такі толькі 2 тыдні. Яшчэ, глядзіце, калі мы кажам пра дуб, дуб гэта ўсё ж такі дрэва мужчынскае. А жаночае гэта бяроза. Ой, бяроза, белая, чаму ж ты не зелена? А як жа мне зялёнай быць, а штодзень купцы едуць, мае голлі каломяць, мае лісціка паляць. Ну і адразу дагадваецца дзяўчына, таму што яе таксама сваты едуць ды забіраюць. Ну і колькі ў літаратурных творах, нават не казачных, ёсць такое, што дзяўчына, у якой там нейкая гора, бяда, яна ідзе да бярозы, а потым бяроза яшчэ і ссыхае. Ну, калі забрала гэту хваробу. Бульбачка пайшла. Пайшла бульбачка сюды. Оп, оп, прыг-скок. Трэба крыху памяшаць. Можа, яшчэ і пасолім? Трэба. Хай будзе, правда? Я баюся заўжды перасаліць, таму потым кожны сам сабе ўжо дасоліць. Відаць, ні разу мы не адмовіліся. Ці салёнае было, ці не салёнае. Ну так, Колькі так. перадач не робім, заўсёды пустыя талеркі. Ну і глядзіце, зараз мы яшчэ на патэльню адправім смажыцца нашу грудзінку. Паляцелі. Оп. О! Зашкварчэла. А яшчэ, Іван Іванович, Што? вы мне казалі пра рабіны. А, то бабуля распавядала, што проста так рваць ягады нельга, ламаць галінкі таксама нельга, што яно вельмі помсціць, таму што, ну, і рабіну нельга садзіць каля хаты, можна толькі за плотам пасадзіць. А чаму? Ну, горкія ягады. Горкая доля будзе? І яна нагадвае так дзеўчыну. Яна такое самае дрэва, як і бяроза. Каліна, рабіна, гэта ўсё такія жаночыя дрэвы. А пакуль што ў нас там варыцца, смажыцца, мы зараз ужо падрыхтуемся да таго, быццам у нас ужо бацвінне гатовае. І трэба ж, ну, зноў-такі, нават калі гарачае бацвінне, ўсё роўна трэба І хутка будуць яйкі. госці. І хутка будуць госці. Я не глядзеў одну перадачу, дык вось там быў такі святы, але з Індыі. І ён казаў сваім, будзем казаць, слухачам: ведаеце, мне не вельмі падабаецца слова, калі на дрэва кажуць древесіна. Яно жывое. Казалі, чаму жывое? Ну, дрэва і дрэва. Ну, мы ведаем, што кветка нейк рэагуе. Калі не паліваць, так, засохне. Або калі гаварыць нават кепскія словы, таксама засохне. А ён пра дрэва сказаў вельмі цікава, што дрэва
дыхае нами, а мы дыхаем дрэвам. Вспоминай. Як яшчэ раз? Дрэва. Дрэва дыхае нами. Ну, то, что мы выдыхаем, тым дыхае А мы дрэва. дыхаем. А мы дыхаем дрэвам. То мы звязаны мы з дрэвы. дрэвам. Ну, у нас есть что-то такое. Калі кажут, ты чурбан, ну, не такі, прабач. До тебе не доходит. Ну так, так. А глядзіце, ну я ведаю, што вы таксама там практыкуеце розныя практыкі. Зараз не уже. Не. Ну, але вопыт ёсць. Глядзіце, часта псіхолагі, ну і паўсюль зараз, раюць абдымацца з дрэвамі. Ці ведаеце вы, з якімі можна, а з якімі нельга, і ўвогуле, ну, нейкая ж павінна, напэўна, быць сістэма. Ну, тое, што я скажу, гэта не значит, што кожны павінен рабіць. Я магу толькі сказаць тое, што сам адчуваў. Па-першае, да дрэва трэба падыходзіць да такога, якое да сябе прыцягне. І ходзіш і не проста да першага кідацца. Ну, гэта, ну, калі ты ідзеш там, напрыклад, з сябрам, то ты гэта дрэва не заўважыш. Таму што павінен быць кантакт. І калі ты ўбачыў дрэва, і яно цябе прыцягнула да сябе, то ты не адразу кідайся яго абдымаць. Ты абыдзі, паглядзі, каб быў роўны ствол, каб яно не было там каравае, крывое, таму што энергетыка дрэва пойдзе іншая. І калі яно гладкі ствол, напрыклад, ці роўненькае, можаш ты падысці, пахадзіць вакол. Потым, калі хочаш пастаяць побач, ну, калі хочаш абняцца адразу. Ну, я ведаю, што асіна выцягвае, калі ёсць хварэба. Асіна выцягвае хваробы. Увогуле, да асіны такое стаўленне, так? Ну так, Іуда павесіўся. Іуда павесіўся, і кажуць, што і крыж у збаўцы быў таксама асінавы, і цвікі нават асінавы. Ведзьмам заўсёды і вурдалакам забівалі асінавы кол. Ну, таму асіна такая. Але ў мяне плот бацька рабіў на лецішчы, амаль 25 гадоў прастаяў. Такое дрэва добрае. А яшчэ ж там таксама неяк з гэтымі вядзьмаркамі таксама палілі нейкія вогнішчы асінавыя, і тады яны прабегалі там адразу. Ну, калі вось рабілі чысты агонь, Ну, вось так, гэта ж таксама там ці з ясеню, і якія там рабілі, і тады яны Не маглі спаць. так, не маглі спаць і прабегалі і прасілі загасіць гэта ўсё. Вось пра чысты агонь, гэта ж таксама цікавая рэч. Калі ўжо рабіць аўтэнтычны абрад, то ні запалкі, ні запальнічкі, а вось гэтымі трэсачкамі, трэннем здабыць гэты агонь, распаліць вогнішча. Ён лечыць. Так, і праз гэты дым, здаецца, ад гэтага вогнішча праганялі ўвесь статак. Увесь статак, а потым мужчыны кожны з гэтага села браў сабе вось вугельчыкі з гэтага вогнішча і нёс сабе да хаты. А яшчэ што вы казалі, вось неяк я чуў пра тое, што калі дрэва рыпіць, то што? Бабуля казала, вось бывае гуляеш за у лесе, ці збіралі ягады, і адно дрэва будзе стаяць і рыпець, так, скрыпець. І, ну, слухаеш так, ці дзіўна, а астатнія маўчаць. Яна кажа, а ў гэтым душа, чалавек пакутуе. У дрэве. Так, штосьці зрабіў не тое, вось і. Ой. Іншы, будзем казаць, перыяд жыцця адбываецца ў дрэве, а можа потым і ў камень пераходзіць душа, невядома. Калі памрэм, будзем ведаць, тады распавядзем вам. Вось так вясёла у нас сёння адбываецца. Ну што, сябры, трэба нам ужо здымаць. Глядзіце, суп мы можам наш выключыць. Увогуле, так раз і ўсё. А перад гэтым, глядзіце, трэба яшчэ зняць наш бекончык. Акуратненька, вось так. Ён павінны быць такі хрумсткі. Не жиденький, нормально подсмажены, як чипсики. Чипсики беконные. Фінальчык. Бекон пайшоў сюды, і мы забіраем нашае бацвінне на стол і будзем зараз разліваць і ўпрыгожваць. А раз мы сёння вялі гаворку пра дрэвы, давай мы скончым ліпай, таму што ліпа гэта дабрабыт. Ай, зялёная ліпа, да зялёная ліпа,
десь у вовощення шумів. Шуміла, десь у вовощення шуміла, з лісейком меда й говорив. Та й говорила, з лісейком меда й говорила, а ставай щателі. Ти ліпова поволячу додому, сиру землю укривать бот. Зеленая боліпа, дай зеленая боліпа, дай сю бачання шуміла. Суд, вясёла. На вот наливав суп і танчу. Бацвінні наше. Так, глядзіце, што мы робім далей. Далей мы робім наступнае. Ну, яйкі, нават у гарачае бацвінне абавязкова. Куры ёсць, трэба ж не дзець яйкі. Так. А кыш, Нельзя убить там. Так. Зелянинки. так. Ось. Няўжо сметанкі дачакаюся сёння? Ну дык. Нарэшце будзе і сметанка. Але глядзіце, яшчэ мы пакладзем сюды вось гэтыя чыпсікі. Дзе ж беларус будзе галодны? Ну, а і кажуце, што бедны. Ну, бедны. Для ўсяго. Толькі марцыпанаў тут няма, як бабуля казала. Чаго хочаш, марцыпанаў? Чаго нюхаеш? Еш. Ну і, вядома, сметанка, бо без сметанкі нікуды. Ну і паехалі, залазім. Не, давай нагадаем людям, каб яны пісалі, можа ў іх смачнее што ёсць. Вось. А то мы ўсё сваё ямо. Сваё, ямо і ямо. Сапраўды, зноў нагадваем вам ужо ў які раз. Дасылайце свае рэцэпты на наш e-mail і будзем мы таксама гэта глядзець, выбіраць і гатаваць з вашай дапамогай. І таксама я яшчэ ведаеце, што хачу, Іван Іванович, падзякаваць усім калегам у першую чаргу і сябрам нашым, которые дапамагаюць вось нам з бацвіннем тым жа, і з зеляніны, і прыносяць са сваіх уласных агародаў усю гэту смакату і прыгажосць. Вось. За гэта ўсім вялікі дзякуй. Дзякуй усім тым, хто нас глядзіць, хто спрабуе гатаваць гэтыя рэцэпты. Дарэчы, вы можете таксама па хэштэгу гэтым знайсці ў нашых аккаунтах на Беларусь4 Віцебск. І дасылайце свае фотаздымкі, як у вас атрымліваюцца тыя стравы, якія мы вам прапануем тут. Правда? А калі трэба, каб у вас была песня, тады запрашайце. А я яшчэ ведаеце, што я хачу вось так. Не магу без перцу. Трэба? Можна? Можна. Крыху перчынкі. Добра. Ну, все. Частуемся? Паляцелі. Поляцели. Хутчэй развітвайся. Вы зараз стражу прытомнасць. Смачно. Атрымалася. Сябры, гатуйце бацвіння і халаднікі, ўсё, што вам заўгодна. З вами былі Іван Кіршук. Сяржук Маркаў. Сяржук Маркаў, так. Смачна есці, усяго добрага і да сустрэчы. Пакуль. Ешь, пакуль не запяешь. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.